Гутарым пра словы, якімі сучасная эпоха зазначылася ў беларускай мове. Хапун, ператрос, сцяна Мясніковіча, шуняўкі. Дарэчы, Шуневіч – старое добрае беларускае прозвішча, і яно ні пры чым. Успамін з 2017-го. Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Паводзіны ўладаў, якія змабілізавалі свой апарат гвалту супраць абсалютна мірных грамадзянаў, выклікалі жывую іранічную рэакцыю беларусаў. Яна праявілася і ў мове. 25 сакавіка змрочную ролю выконвалі агрэсіўныя асабні ў цывільным, якія нападалі на свабодных і мірных людзей. Яны гопніцкага выгляду, у спартовых штанах і нацягнутых шапачках. Не буду казаць, як тыя шапачкі завуць у народзе. Сама з'ява не новая, была яна і ў савецкі час, але назвалі яе сваім словам раней за нас украінцы. Перад самай рэвалюцыяй годнасці на незалежных журналістаў напаў такі спартовец Вадзім Цітушка, выканаўшы палітычнае даручэнне сваіх замоўнікаў. І так ягонае прозвішча стала агульным назоўнікам. Цяпер ва ўкраіне цітушкамі называюць маладых людзей спартовага выгляду, у тым ліку і перапранутых у цывільнае супрацоўнікаў уладных і сілавых структураў, якія за грошы сілаю перашкаджаюць людзям рэалізаваць свае канстытуцыйныя правы. Мы можем среди ночки вам случайно отбить почки, а по району ходят, бродят модные типочки, одеты в маски поголовно, все без забабонов, специально были созданы для массовых разгонов. А если журналиста вдруг перед собой увидят, то очень, мягко говоря, они его обидят. Таких тетушек у нас тысячи или даже миллион. Мы не боимся ничего, на нашей стороне закон. У Беларусі роля такіх асабнёў аналагічная, але сярод іх значна больш штатных супрацоўнікаў. Беларусы для іх абазначэння стварылі слова «шуняўкі». Гэта зусім новае, але эксклюзіўна беларускае слова. Магчыма, для тых, у чыёй моўнай свядомасці слова нарадзілася, мела значэнне яго сугучча з прозвішчам Ігара Шуневіча, народжанага на Луганшчыне. Але я хацеў бы абараніць звычайнае і ні ў чым не вінаватае беларускае прозвішча Шуневіч. Шуневічы ж розныя. Напрыклад, у Леплі жыве Анатоль Шуневіч, які сабраў і апублікаваў мноства дакументальных сведчанняў пра злачынствы НКВД ў тым раёне і вызначыў месца лепельскіх курапатаў, былы сад Дынама. Прозвішчына «Віч» у нас звычайна адыменныя, адантрапанімічныя. Так і гэтае, хутчэй за ўсё, паходзіць ад абсечанага варыянту асабовага імя Шуня. Яно, ў сваю чаргу, ці то ад імя Аляксандар Сашуня, это хутчэй за ўсё, ці то ад суфіксаваных Дарахвей Дарашуня, Цімох Цімашуня, Якуб Яшуня. Менш верагодна, што прозвішча паходзіць ад нейкага агульнага назоўніка. Вёскі Шуневічы і Шуняўцы ёсць у Глыбоцкім раёне. Шуняўка ў суседнім Докшыцкім была спаленая нацыстамі ў Другую всесветную вайну. Іх назвы, відаць, таго самага паходжання. А вось Шунелішкі Астравецкага раёну, як сведчыць і геаграфія, і суфікс «ішкі», яўна балцкага паходжання. І тут ужо літоўскі корань «шун», у назоўным склоне «шуо», памяншальнае «шуняліс», сабачка, шчаня. Таксама балцкае, з тым жа коранем прозвішча «шунейка». Што ж да наватвору «шуняўкі», то ён словаўтваральна не звязаны з прозвішчам «Шуневіч». Знаўца беларускай словабудовы Павел Сцяцко кажа, што з суфіксам «яўка» утвараюцца неасабовыя назоўнікі, якія называюць прадметы па іх прыметах. Малая рыба – маляўка, сіняўка – тое, што сіняк у Насовіча, сіняўка – гэта і грыб-паганка ў магілёўскім слоўніку Івана Бялькевіча, кісляўка – яблыня з кіслымі пладамі. Карацей, такая мадэль слова, моцна стылістычна афарбаваная, у беларускіх дыялектах ёсць. Цяпер паглядзім на значэнні кораню «шун» у агульнай лексіцы беларускіх дыялектаў. Шуня – гэта ліхаманка, як сведчаць запісы Аляксандра Сершпутоўскага на Случчыне. У Горадзенскім раёне запісана слова «шундзь», якое абазначае проста дрэнь, нешта кепскае. Яўна праглядаецца літоўская аснова «шунідзе» – сабачая клетка.
семантыка негатыўная. Самае бяскрыўднае значэнне ў таемнай мове дрыбінскіх шапавалаў. Там шуня – гэта проста пуня, хляўчук, але на тое яна і таемная мова, каб яе ніхто не ведаў. У расейскіх дыялектах гэты корань яшчэ больш афарбаваны. У сібірскіх гаворках шумі – гэта сапсаванае кімсьці паветра. Так што слова «шуняўкі» можа жыць цалкам самастойна, незалежна ад кадравых прызначэнняў, дакуль будзе сама з'ява. Яно і жыве. Вось бонстыкі – гэта цацкі, аб'екты калекцыянавання ў рамках штучна створанага пэўнаю гандлёваю сеткаю псіхозу. Назву сеткі не падаю, бо і так толькі гэтую сетку назольна рэклямуе беларускае тэлебачанне. Цацкі індывідуалізаваныя, кожная з сваім расейскім імем. Дык вось народная творчасць ужо збеларусіла гэтую маркетынгавую ініцыятыву. Шуняўка, амап і хапун – новыя беларускія бонстыкі. Пра вобраз хапуна мы нядаўна разважалі. Нагадаю, што гэта вобраз беларускай міталогіі, які выкрадаў капрызлівых дзяцей. Але сапраўдны вялікі хапун з 30-х гадоў мае судова-міліцэйскую канатацыю, пра што нам і нагадваюць разам з Лявонам Вольскім Саўка ды Грышка. Заўжды нам пагражае хапун цеператрус у дзіўнай той дзяржаве пад назвай Беларусь. Дарэчы, старое, не скажу добрае, слова «ператрус» ладна такі вярнулася ў беларускую мову, практычна выціснуўшы афіцыйны русізм «вобыск», а таксама кальку з расейскай «вобшук». Слова ў варыянце «ператруска» фіксавалі яшчэ Некрашевіч і Байкоў. Пагодзьмася, што ператрус куды ярчэй перадае сутнасць і фізычныя характарыстыкі працэсу. У беларускай вулічнай творчасці з'явіўся новы жанр. Гэта калі на мурах ды сценах раптам з'яўляюцца партрэты розных дзеячоў з пераказам іхных здзяйсненняў, як былой міністаркі працы Мар'яны Шчоткінай з надпісам «Гэта я прыдумала падатак на беспрацоўе», Міхаіла Мясніковіча, які хваліцца дарожным зборам, таго ж міністра ўнутраных справаў у форме НКВД, або камандзіра менскай гарадской міліцыі з выразам «Это мы з пацанамі пахішчаем людзей». І вось гэтую стрыт-артаўскую ідэю сталі называць царкоўна-славянізмам міратачэння. Адразу зазначу, што ў царкоўным асяроддзі да гэтай з'явы, калі абразы точацца пахучым рэчывам, ставяцца па-рознаму. Але разбярэм слова. Міра – гэта намашчэнне, слова грэцкага паходжання, ад «мюрон». Цікава, што ў беларускай мове ёсць іншае слова «крыжмо». Адпаведна, мазаць мірам – крыжмаваць. Гэтак у слоўніку Ластоўскага. Слова ад сярэднявечнага лацінскага крысма, а то і таксама ад грэцкага. Было слова «крыжмо» ў старабеларускай мове. Узялі пшаніцу ў целе, віно ў крыві, аліве ў крыжме. Так у 17 стагоддзі тлумачылі абрады, прычашчэння і намашчэння. Але я б не стаў называць крыжматачэннем з'яўленне на сцяне партрэту амонаўскага начальніка, зашмат гонару. Дарэчы, некаторыя аўтары, напрыклад, Наталка Васілевіч, ужываюць у царкоўным значэнні выраз «міраструменіць», але ён, на маю думку, перадае надта інтэнсіўны працэс. Слова «тачыць», «тачыцца», «праточвацца» кроплямі ёсць у беларускай мове. Пратачыцца на сцяну, вядома ж, самі сабой, маглі і партрэты Мясніковіча, Шчоткінай і Шуневіча. Калі ж казаць пра фразы, якія, магчыма, стануць выслоўямі, то мне запомніліся наступныя. Грамадзяне праглядзелі дэманстрацыю таго, куды ідуць іхныя падаткі. Акулярнік біў аўтобус тварам. У выніку чаго паламаў сам сабе нос. А ўсе наўкол казалі, змяніліся расклады і будзе ліберальнай цяперашняя ўлада. А ўсе паўсюль казалі, зышоў прыгнёт прымус. І вось прыйшла мне позва з'явіцца ў рус. Это не шутки, уще пошли на сутки и могут упаять, реально суток 5. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.